ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Паважаныя радыёслухачы, з вами Тарас Шчыры, праграма «Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі», традыцыйная наша перадача, якая выходзіць па чацвергах. І сёння нашы чарговыя госці, якія завіталі да нас на радыёстанцыю Радыё Марыя ў Беларусі, это прадстаўніцы кангрэгацыі сёстры міласэрнасці святога Вінцэнта дэ Поля Юля Новікова. Пахвалёны Езус Хрыстус, і Алена Громік, сёстры. Пахвалёны Езус Хрыстус, вітаю сардэчна. Слухайте, ну зараз такі насамрэч складаны перыяд для Беларусі, для ўсяго света. Людзі, нашы лекары, за якіх, конечно, трэба маліцца, змагаюцца з эпідэміяй каранавіруса. Скажыце, як вось у гэты складаны перыяд, да, прыходзіцца вось душпастарстваваць, неяк несці людзям Божую навіну, Божую ласку, таму што сапраўды вельмі складана зараз працаваць? Як адбываецца вось менавіта ваша дзейнасць? Ну, я працую ў шпіталі і так скажу, Всё, мама. Ну, она плакали. Она плакала с бабушкой, тоже все там плакали, не могли, говорить: «Ты ходи, помогай, только не иди». Но потом, когда уже я еще 2 года ходила в колледж, ну, в колледж катехетичный в Барановичах заканчивала, бо мне еще не было 18 лет, только в сентябре должно было исполниться. И потом, когда я уже должна была уезжать в Польшу в новициат, в семинарию, у нас называется семинария, не новициат, тоже по-другому, вот, то моя мама тогда сказала: «Знаешь, говорит, если бы я тебе запретила и ты была бы несчастлива, я бы себе этого никогда не простила. Поэтому если ты счастлива на этой дороге, то это твое. Я не буду мешаться». Ну и тоже 23 года, слава богу. І больш ніколі такіх размоў не ўзнікала, да? Нет, не. Иногда там, когда кто-то говорил, что, может, ты еще передумаешь, что моя мама говорит: «Если она сейчас не передумала, не передумает». Сястра Юля, а як у вас все адбылося? О, ну, вот так, продолжение истории сестры Лены. Сур'ёзна? Не, ну, Серыял працягваецца, да, да? Сериал протягивает уж так по-русски. Сестра Барбара, которая приехала когда-то в Брест, приехала к нам в Шумилино. И, Вы ну, Шумилина сами, я так? так Шумилинского района, даже Ого. Городской поселок Оболь, да. Приехали сестры, бискуп Владислав Блин запросил сестер, сестры приехали, и, ну, не только сестры, был таксама святар, капуцины, еще тогда был Ян Фибок, и они искали людей, католиков. Перед этим еще был ксёндз, который приезжал раз на полгода к нам, и моя мама была с католицкой вёски, была католичка, отец увогуле был не хрышчаны, так скажем. И нас так шукалі, мы, я памятаю, у дзяцінстве з бабулей ездзілі там у капліцу памаліцца там у яе на вёсцы. Таксама не кожны раз. Там яна нас вазіла, па-польскі маліліся, я там не разумела, але вазілі. Ну, трэба ўсё ж такі дадаць, што ўсё ж это месцы амаль што не каталіцкі, таму што там людзей амаль што няма, бо я сам веду, у мяне сваякі амаль што ўсе з гарадку, і там А, ну, і там так. да, там поўнач, што ўжо Расія амаль што, таму там складана з гэтым. Але там гістарычна, там, дзе моя бабуля, там Ула, Нікалаева, там та частка, там, дзе мама нарадзілася, так як бы называюць карман польскі. І там былі паны, і тады былі людзі. Я думаю, што гэта так выйшла, што засталіся каталікамі, ты крысціян. Хаця ж далей як ехаць па вёске, там і стараверы будуць, і праваслаўны, так, там так ёсць. Але так апынулася. І такая вёска польская, і бабуля Юзеф, там такія імёны таксама ўжо такія каталіцкія, я б уж так назваць. Ну і приехала такая наша сестра Барбара, постучала нам у хату, але у нас заўсёды адкрыта, хата адчынена, але ім ніхто не адкрыў, бо не ведаю, што мы там дома рабілі, усе былі ў дом, заставілі такі малы журнальчик і поехали. Ну, мама я говорю: «А хтось ты быў, каталіцкая якийсь там часопіс». Ну і ад таго часу былі імшы святыя, абразавалася парафія у нас ужо ў нашай Обалі. Як бы Шуміліна, Обалі, яшчэ одна такая вёска Мішкавічы, там як бы тры такі малыя парафіі, але Шуміліна цэнтр, дзе жылі айцы, святары, сёстры. Ну і так і распачалося катэхеза, катэхеза у нас у хаце, бо не было месца для малітвы маліліся ў адной бабулі, былі святыя імшы, ну і так все было, было, было. І таксама пачула такі момант, што ну ёсць сёстры. Можа, пайду, а можа, не пайду. У нас яшчэ такая сестра Наталья ёсць, і на год раней, як бы шумелена, яна пайшла. Думаю, ну як она пайшла і што яна, што пан Бог ад мяне хоча? І так заўсёды катэхезы — гэта все фармацыя. Я думаю, што это вельмі добры момант веры ў чалавеку таксама. Пытанне, што ёсць дарога шчасця: альбо маеш сям'ю, закладаеш, як бы мужу, дзець, альбо жонка, дзеці і так далей, альбо ты ідзеш на гэты шлях, ёсць сёстры, там ёсць святары, і ты таксама можаш быць шчаслівы, так як сестра Лінда. А можа, я таксама магу быць тут шчаслів? Як бы людзі пытаюць і сённяшні дзень, і так адказваю, што бо таксама тут можна быць шчаслівы на гэтай дарозе. Можна шмат апавядаць такіх прыкладаў жыцця, таксама ваганне, а можа, не, а можа, так. Але я так усім і нашым дзяўчатам кажу: трэба сёння ісці, чым раней, тым лепей, бо пазней будзе цяжка. Ну і так далей. Скажите, ці складана вось праходзіць фармацыю вось у гэтай кангрэгацыі вам асабіста было ці не? Ці так як лёгка само пайшло, так по дарозе і всё? Я то была так шчасліва. Мне было год і 2 гады я жыла з сёстрамі у Шуміліне, як бы у супольнасці, пайшла вучыцца ў каледжы катахэтычным. Гэта быў добры час. Я вельмі цешылася, што гэта ідзе так паволі. Пазней яшчэ год у пастуляце ў Варшаве і яшчэ 2 гады ў навіцыяце, семінарыю, як у нас кажуць. І для мяне, напрыклад, для мяне было вельмі так проста, лёгка. Я так хацела. Хоць я ж ведаю, што ёсць такія сёстры, якія хацелі адразу велюн на галаву залажыць і хадзіць уже як сёстры. Але то не ведаю, можа, сестра Лена інакш мела. Не ведаю. То мне вельмі добра было. Вось, а вы скажите ўсё ж такі, ці было такі адбор, магчыма, звязаны з дысцыплінай? Бо я прыклад прывяду: я ведаю, што, напрыклад, калі дзяўчына, нават каталічка, такая вельмі адданая, але, напрыклад, мае там татуіроўку, то ее пэўную нават кангрэгацыю могуць не ўзяць праз тое, што, ну, все ж таки, слухай, дзяўчына, что это такое с тобой? Ці просто даволі все дэмакратычна з такімі рэчамі сярод чарытак? Я как-то не встретилась, скажу, что кто-то приходил с татуировкой к нам. Может, сейчас такой мир, правда, когда, ну, совсем иначе, когда было эти 20-10 лет тому назад, а сейчас молодежь тоже другая, и они быстрее делают или татуировки. Я думаю, что тут не важно, тут важно, мне кажется, то, что в сердце. Если у тебя есть желание служить Богу, искреннее, такое, на самом деле, чистое, то я думаю, что та татуировка где-то у тебя там на руке или ноге, и так этого никто не заметит, да? Цудоўнае слово, мне таксама так падаецца, але людзі просто бываюць розныя. Вось якія вось ёсць усё ж такі правілы, напрыклад, у вашай кангрэгацыі? Як часта, напрыклад, вы можете паехаць у адпачынак, ці можете пастаянна карыстацца інтэрнэтам, мабільным тэлефонам, што вам дазваляецца, а што не? Раскажыце пра гэты момант. Ну, у нас в конгрегации есть так, что раз в год на 10 дней мы можем ехать домой, в свою семью, к своим близким. Два раза, раз тоже в год, на 2 недели можем ехать в отпуск куда-нибудь, в какой-то наш дом или где-то в Польше, ну, куда-то, только не домой. Чтобы ехать домой на эти 2 недели, это нужно разделить. Почему? Потому что сестры так на самом деле работают очень тяжело с людьми бедными, одинокими. И поэтому так, чтобы сестры тоже могли набраться такой и физической, психической, ну, такой отдых, чтобы где-то могли погулять по лесу, по горам, не знаю, возле воды где-то. И поэтому 2 недели это, ну, как бы отдельно от дома. Карыстацца с телефона, с интернета нам можно. Это все, как бы, ну, можно сказать, с нашего, как бы каждая сестра отвечает. Понятно, что нужно иметь разрешение на то, чтобы пользоваться. Мы просим об этом разрешении наших настоятелей, о том, чтобы пользоваться интернетом, телефоном. Но это должно быть для нашей службы. То есть, как бы я думаю, что человек должен подходить к этому очень так по-взрослому, да, что, ну, это не игрушка, да, только это служит для того, чтобы лучше служить людям, и это нужно сейчас. Вы мне скажите такі прыклад, магчыма, дзіўнаваты, але все роўна, калі у вольны час сястра захоча схадзіць на футбольны матч паглядзець там, ці дазволіць ёй? Ну, если сама, то, думаю, вряд ли. Ну, как бы, что дозволить, трудно сказать, але с моладзю, чаму бы не? Можно пойти в рамках, ну, какого-то такого апостольства с кем-то. Ну, помню, мы в Бресте ходили на матч футбольный между парафиями, которые там играли в футбол, но мы с молодежью ходили, чтобы поболеть за них. Я думаю, что это тоже нужно, как бы так, если мне так захочется. То есть важно, в нашей конгрегации это важно подумать о том, или на этом не страдают бедные. Если на этом страдают бедные, то, значит, мне это не надо. Но если на этом не страдают бедные, как бы я не забираю время для них, ну то, ну, тогда уже есть какой ответ, правда? Важно, чтобы не страдали люди, которым я служу. Чтобы это было ну, как бы, то есть важно, да, что в нашей конгрегации есть так, что мое время принадлежит людям бедным. То бок у вас няма часу вольнага, калі можа цалкам сабе быць Цалкам. сказать: «Пойду в бібліятэку, схожу, кнігу сабе пачытаю». Ну, так, чтобы Ну, ну як то, мы жывём, маем, напрыклад, свой план дня і незалежна, напрыклад, маем той гадзіне ўстаём, напрыклад, малітвы разам, усё разам. Вядома, сестра Лена працуе ў шпіталі, я, напрыклад, вучуся ў медыцынскім каледжы, сестра Барбара таксама працуе ў Карытасе, і мы можам не бачыцца цэлы дзень. Але, ну, это наша паслуга, кожна мае паслугу, нават то, што я вучуся, ўжо паслуга, не? Але прыходзім дадому і пачу глядзім, ага, там от 15:00 маем вяночак, калі, напрыклад, усе разам, абед там калі разам, і там всё чытанне разам, час там чытання асабістай штосьці там разам. Таму так у нас ёсць такі пункт дня, рэкрэацыя это называется, а гэта таксама разам. Таму мы можам разам сабе, я так подумала, і пайсці нават і на футбол, а што? Так каб адпачыць, не? Гэта такі як бы момант, калі але разам, не? І это теж таксама вялікі момант. Але адпачыць, напрыклад, пайсці там пакатацца на каньках, о, напрыклад. Таксама гэта такі момант, але, як сестра падкрэсліла, ёсць такі момант, каб не забіраць таксама час для службы, для тых, для каго пан Езус нас паклікаў. І гэта вельмі такі моцны момант. Як я разумею, трапляючы у кангрэгацыю, вы навучаешся спачатку семінарыі так званай, так? Мгм. А пасля яшчэ таксама атрымліваеце яшчэ спецыяльную адукацыю ці дзесьці, напрыклад, альбо ў каледжы ці ў універсітэце. Это што, ўсё цалкам амаль што звязана найчасцей з медыцынай, правильно? Не заўсёды. Это зависит от того, какие ну, предиспозиция человека к чему. Кто-то в медицину пойдет, кто-то пойдет на катехизацию. Наша служба, она как бы, она обнимает, можно сказать, все нужды, да, и это зависит от человека. Меня тоже, я пошла в медучилище в Польше, меня послали, это моя была первая воля Божья, когда я себе даже не представляла, что я вообще могу быть медсестрой. Зразумеў, але вы мне скажыце, дзе найчасцей навучаюцца шэраткі? У якіх установах? Што это за яны? Там, дзе патрэбна, бо, напрыклад, як уж Польша, гэта наша правінцыя, мы мама ў Польшы, не? Там, не гледзячы, што ёсць у свеце, то мы маем дзіцячыя садкі, мы маем, напрыклад, дома для престарелых, ну так, як бы у нас, скажем, такі сацыяльны, не? Чы, напрыклад, мы маем дома інтэрната для дзяцей ну, як бы хворых неўмыслова. І, напрыклад, як глядзяць, што маладая сестра ёсць і не маюць, ну, нідзе нічога не скончыла, бо ёсць такія, якія прыходзяць, маюць З чым-то. што-нибудь. Але, ага, добра, не хапае нам сестёр у дзіцячы садок, а яна вельмі такая файная, добрая, то можа, няхай там пойдзе, напрыклад, папрацуе, там паслужыць, ага, добра, то падыходзіць і можна яе выслаць. Як сестра, ну, так бачыць, што гэта яе, ну, то можа пайсці там. Ці, напрыклад, сестра, ну, патрэбна, напрыклад, сестра Лена мае медыцынскую адукацыю, але настоятель глядзяць, ага, ну, у нас адна сестра, можа, як бы яшчэ хтось, тая, ну, можа, ты хочаш, ну, можа, а, ну, добра, пойдзе. Ну, і так, і, ну, як бы ёсць, і няма такой Там, дзе ёсць канкрэтна. патрэба. Там, дзе ёсць Вы скажыце, ўсё ж такі, у нас сёстры, якія навучаліся, атрымлівалі сярэднюю адукацыю, сярэднеспецыяльную ў Польшчы, так? А ці можна з ёй працаваць афіцыйна ў медыцынскіх установах у Беларусі? Ну, я заканчивала в Польше, в Варшаве, медучилище и получила нострификацию, и работаю сейчас в больнице. Как медсестра. У Мінску, так? У Минску, так. Скажыце, які былі ўражанні, напрыклад, у дактароў, калі вы прыйшлі ўладкоўвацца да іх, кажучы: «Прывітанне, я сестра»? Скажу честно, ну, две больницы меня не приняли на работу. А чаму? Со страху того, что я сестра. И первое, когда я пришла устраиваться в одну больницу в Минске, то, ну, врач на меня, ну, который меня принимал на работу, там, начмед, смотрит, говорит: «А как вы будете ходить одета?» Я говорю: «Так, только у меня есть белый велон, ну, белая одежда или Я буду голубая». цалкам падобна на На медсестру, на доктора просто. И они, я думаю, что для него это был такой огромный страх, поэтому он меня все так высылал: Придите тогда, что вам нужно еще сдать экзамен, вы ж не работали сколько-то тут лет, и вы уже как бы термин всего этого прошел». Я говорю: «Хорошо, вы мне скажите, что мне нужно сделать». Ну и в конце как бы он так сказал: «Вот идите сначала сдайте экзамен», ну, как бы дал мне понять, что нет. И чисто случайно я попала в данную больницу, в которой работаю сейчас. Меня приняли с радостью. Главная медсестра просто приняла вообще открыто, без проблем. Даже мне сказала, на курсы не надо идти, что все, больница меня вышлет, все мои документы, все оформили. И я уже практически через 2 недели вышла на работу в детское приемное отделение и работаю с детками. Поэтому вначале тоже ясно, что это пошла, что будет сестра-монашка работать. И когда я приходила на дежурство, как бы медсестры меня приняли, так они меня увидели очень так сначала, ну, открыто, да, приходите. И так как-то врачи сначала приходили ко мне, так присматривались, здоровались, как бы, как это будет, непонятно и так далее. Но сейчас, скажу честно, со временем, ну, огромное уважение, да. Сначала, когда называли на тебя Елена Леонидовна, то сейчас говорит сестра Елена, но это тоже о чем-то свидетельствует. Это правда приятно, когда врач или кто-то говорит на тебя сестра Елена, или там зовет, чтобы что-то сделать, какую-то манипуляцию или что-то. Ну, видно, что есть такое уважение. Правда, это нелегко тоже работать среди людей неверующих таких, но, не знаю, Бог дает мне тоже силу, я знаю, что это мое место, я за них молюсь, и это такая тоже радость. Усё ж таки узгадайце той момант, калі вы адчулі вось рэальна праз тое, што вы сястра, працуеце у шпіталі, нейкую такое непрыманне з боку пацыента, калі ён убачыў і не зразумеў, хто это наогул такая. Да, я вижу, что некоторые пациенты на меня так смотрят, так странно. Сначала некоторые говорят, что у вас все в больнице так ходят одеты, у вас такая красивая одежда. Но однажды я встретилась с такой ситуацией, когда я принимала ребенка в больницу, оформляла историю болезни и мерила давление. И один папа мне говорит: «Вы тут пропаганду сеете». А я ему спокойно говорю: «Знаете, — говорю, — я не сею никакой пропаганды, — говорю. Я вам что-нибудь сказала? Нет, но ваша одежда о чем-то говорит». Я говорю: «Я принимаю вашего ребенка в больницу, меряю ему давление, выполняю все медицинские назначения, а то, что моя одежда вам о чем-то говорит, это уже, ну, вам о чем-то говорит». Ну да. И он сначала на меня так очень остро наехал, там начал потом говорить: «А это правда, вот в фильмах то и то показано» и так далее. Я говорю: «Знаете, я 20 лет в монастыре, больше, и я с таким, о чем вы говорите, я не встретилась». И вот, наверное, это спокойствие, с которым я ему это говорила, и он так, вижу, что начал немножко успокаиваться. Бо сначала на меня как бы так хотел, как бы, ну, не знаю, вылить всю эту грязь, как бы я не знаю, что я тут делаю. Как бы для него мой вид просто, наверное, как-то на него повлиял. Ну и потом, когда я уже вела его там, в отделение, он уже совсем по-другому со мной начал разговаривать. Слухайце, ці ўдзельнічаеце вы ў навагодніх вечарынах разам з сваімі калегамі? Я дежурю за них. Они ходят на корпоратив, а я тогда дежурю, чтобы они могли сходить. И это мое такое. Они знают, что могут на меня, ну, полагаться, что тогда я возьму наверняка дежурство. Вось, сестра Юля, а вы кім працуеце? Я студэнтка каледжа медыцынскага, тут нават не студэнтка. Вучуся на медыцынскую сестру. В Минске. Другі У год. Мінску. Мінску, так. Так што я то так падобна, як сестра Лена. Уже заканчивает. Зразумела, слухайце, хвілінка каталіцкай малітвы. Зразумела, што кожную сястру з кожнага ордэна найперш адрозніваюць па адзенні, па іхнім строю. Раскажыце пра ваш, што за ён такі? Ён нагадвае, ведаеце, такі пэўны нават халат, я б сказаў, бо нават тут засцёгнуты ўнізе на таліі. Што за, раскажыце гісторыю. Ну, в истории старшие люди, наверное, еще помнят, когда сестры, даже, может, еще вы видели тоже фильм с Луи де Фюне, где сестры в таких корнетах. Вот это сестры шаретки, можно сказать. Это мы. Раньше сестры ходили корнет, и это был такой, ну, люди смотрели с таким уважением и знали: а, это сестры. И сестры работали в больницах, понятно, это нужно было все накрахмалить. Дождь пошел, сестры должны были с зонтиком ходить, потому что если пошел дождь, это все опало бы, поэтому нужен был зонтик. И потом, когда после Ватиканского собора нужно было поменять тоже, чтобы эта одежда была. Сам хабит весил 6 килограмм, складочек было очень много, так что это было тоже тяжело ходить. Вот. Ну и тоже потом потихонечку наш хабит менялся. Ну и это хабит такой очень простой, который, как говорит история, что обратились о том, чтобы придумал нам, так как мы орден французский, чтобы кто-то спроектировал этот хабит. Дызайнер які. Да, дизайнер. И обратились к Диор. Поэтому мы смеемся, что если кто-то хочет прийти к нам в монастырь и носить одежду Диора, то приглашаем к нам. Слушайте, ну вы самы модны ордэн. Бо я памятаю фільме з Луі де Фінесам, які, дарэчы, таксама быў, як аказваецца, вельмі адданым каталіком. Вось, і я памятаю гэты строй, я ніколі не разумею, для чаго вось гэтыя завіткі. З чым сэнс гэта быў? Это такі, я думаю, что калі у Францыі так на пачатку хадзілі такі чэпчыкі, не так завязывалі, пазней так трошка там яшчэ, а як то жа кожная жанчына з часам, ну сколько это там уже 200 гадоў, 300, то сёстры сабе пачалі такія штосьці Сёстры придумывать. пачалі моднічаць. Так, Ну, так. так, штосьці в этом есть. Хіба. Але наш хабит очень практический, ну, не то, что модный, что это Диор придумал, але он на самом деле практически, чтобы идти к людям, чтобы он мне не мешал служить человеку, бо эта служба может быть везде, на улице, дома. Як это можна сказаць, працоўная спецвопратка. Так. Катэхеза. Вось, пачакайце, калі ласка. Скажыце, катэхеза, вы ж таксама яшчэ працуеце з дзецьмі. Як атрымліваецца вось гэта все сумяшчаць? Мне вось цікава вось ваш прыклад. Таму што працуеце там, напрыклад, 5 дзён на асноўнай працы, за якую, напэўна, таксама і грошы атрымліваеце, правильно? А пасля трэба бегчы да дзяцей. Это як наогул все аб'ядноўваецца? Не знаю, пан Бог, наверное, дает силы. Знаете, молитва, супольнасць, которая тоже помогает и дает нам дает силы. Бо, ну, как бы я работаю сутками. У меня сталый график — это 2 недели, два дежурства в месяц на сутки, то есть Не неделю. Да, два дежурства в неделю, это вторники и пятницы, а в остальные дни у нас катехеза. То есть, ну, иногда бывает тяжко, потому что если бывает дежурство, что ночью много пациентов, и ночь бывает такая тяжелая, ну, то потом днем как бы так нужно себя взять, чтобы на самом деле. Але пан Бог дает силы. Вот, ну, это тоже наша служба, чтобы нести Иисуса, ну, давать его всем, кто нуждается. Поэтому у нас катехеза тоже происходит, ну, тоже есть. Мы работаем в парафии с отцами-кармелитами, в парафии Божьего Тела, поэтому детей у нас тоже много. Вот. И, ну, как-то совмещаем, делимся. Если кто-то я не могу, то сестры заменяют. И сестра Барбара у нас еще тоже работает в Каритасе, как социальный работник на проекте Табита. Тоже ходит к людям бедным, одиноким, навещает. А мы с сестрой Юлей делимся катехезой, чтобы как можно. Классно. Ну, как-то, не знаю. Зразумела. Вось, напэўна, ўсё ж такі апошняе пытанне. Раскажыце, якія планы вось у вашай кангрэгацыі на Беларусі? Я не ведаю, хочаце збудаваць дом які-небудзь кангрэгацкі, такі цэнтр, куды маглі б з'язджацца сёстры шарыткі, хочаце шпіталь займець нейкі свой ці медыцынскі цэнтр? Растлумачы. Ну, я думаю, што ідэй, напэўна, заўжды, як у людзей дзейсных, шмат ходзіць, але вось тое, над чым вы сапраўды працуеце. Ну, шпиталя мы не хотим построить, да. Я думаю, что хочется служить людям там, где они живут. Чтобы на самом деле Бог тоже давал нам призвание, чтобы нас было больше, чтобы мы могли каждую нужду человека, бедность заметить и там найти этого самого бедного человека. Это самое главное, такая наша харизма тоже, чтобы идти туда. Неважно, чи дом у нас большой, небольшой, хватает, да, то, что есть, можем там встречаться. Але важно есть то, чтобы на самом деле нести Христа тем людям, которые нуждаются, самым бедным, самым нуждающимся. Такі быў момант калісьці такі на Ўкраіне, такі пан знайшоў месца, купіў дом, аказалася, калісьці там працавалі сёстры шарыткі, выбудаваў яго прыгожы, там такі хацеў рэабілітацыйны цэнтр зрабіць. Усё было, ён з Ірландіі, можа быць, адкуль, і запрасіў сясцёр. Это быў такі эксперымент з розных такіх правінцый, сёстры папрыязджалі. Всё было зроблена, але не было як бы. Як бы не пачалі яны ад пачатку, бо трэба было на пачатку знайсці людзей, ты хто патрабуе, не той момант, як бы што цяпер важнейшае у гэтым моманце, у гэтым доме, дзе мы цяпер, у гэтым месцы, там, Мінск ці гэта Шумілін ці Брэст, патрэбна. Будуць людзі, будуць патрэба, і тады будзе будавацца. На сённяшні момант яшчэ так, як бы паволі. Святы Вінцэнты заўсёды казаў: трэба такім быць, не спяшацца, давайте спяшацца паволі, як бы так трохі, так не будзем так штосьці рабіць. І таму я думаю, што як нас не так вельмі шмат, таму яшчэ няма такіх грандыёзных думак. Штосьці робіцца. Таму так, як бы трошка зернішка пра зёрнішку мы так збіраем, можа, штосьці будзе вырасце. Да, Винсент говорил, чтобы быть открытыми на знаки времени. Ну. То есть то, что будет, что Бог дает, да, если это надо, то мы это принимаем и берем. Сястра Нуля, а вось вы мне скажыце, праца са зняволенымі — гэта таксама нешта ўжо тое, што рэалізоўваецца, ці гэта тое, што ў планах? Раскажыце мне. В тюрьмах. Ну, я так гэта не ведаю, што, пачакайце, зняволена, каб штосьці, ну, гэта вельмі такі момант добры, каб штосьці такое было, праект, бо але я думаю, што каб штосьці, напрыклад, зрабіць такое, ну, то трэба мець якусь такую адукацыю. Я ведаю, напрыклад, я працавала якісь часу на Ўкраіне, і там былі, напрыклад, такі праект Дэполь, не ведаю, Украіна, штосьці такое сацыяльнае, дзе дапамагалі і бездомным, таксама кармілі і хадзілі, напрыклад, і служылі людзям, якія ну, У турмах, у турмах так знаходзяцца. Але гэта такая спецыяльная такая камісія, якая, ну, значит, такая супольнасць людзей, якая мела спецыяльны трэнінгі, яны збіраліся, каб навучыцца, як, напрыклад, што рабіць, што як гэтым людзям казаць. Бо, напрыклад, ведаю, што в Польшу, нашай правінцыі ёсць сястра, якая ходзіць, але насамрэч гэта такі дар Божы, это як бы харызмат у харызмаце, каб прыйсці, бо у Польшы есть такі, як бы, лепей тым, што там каталіцкі край. Як сястра прыйшла, і гэтыя хлопцы, мае хлопцы, на так файны заўсёды дае такі сведчанне аб іх, але, ну, яны, напрыклад, калісьці там прынімалі камунію, калі для іх это была катэхеза, штосьці знанае, каталіцкая сям'я. А у нас трошки штосьці яшчэ такое, добры быў бы момант, але хіба трэба маліцца, каб гэта хтосьці такі дар атрымаў спецыяльны з нас, каб умець супрацоўніць з праваслаўнай царквой і з людзьмі, з якімсь такі супольнасцю, якая бы магла нам таксама дапамагчы, не як бы, можа, не несці асабліва цяпер давайте катэхеза, але, ну, і дапамагчы гэтым людзям знайсціся ў жыцці, штосьці такое. Таму. Ну, с Бресте тоже сестра Юлиана, это Ира переписывается, там Да? пишут, есть в тюрьме, да, они высылают тоже пачки какие-то, помощь, тоже нужно распознать, насколько эта помощь нужна этому человеку, потому что часто тоже бывает по-разному. Скарыстоўваюць там па сваіх прызначэннях. Так. Але знаю, что сестра Ира там переписывается, пишет тоже письма, и есть они спробы есть. такія ёсць. Есть. Мгм. Зразумела, дзякуй вялікі, што сёння прыйшлі да нас. Яшчэ раз нагадаю, што у межах праграмы «Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі» сёння разам са мной, з Тарасам Шчырам, размаўлялі сёстры шарыткі Юля Новікава і Алёна Громік. Дзякую. Сёстры, які хоць калісьці адзеў сам Дыор, але які працуюць з бяздомнымі, нягледзячы ні на ўсё, і дапамагаюць людзям. Дзякуй вялікі, што Дзякуй. прыйшлі ў гэты непросты час. Дзякуй вам вялікі, што былі з намі, паважаныя радыёслухачы і тых, хто глядзіць нашу трансляцыю ў Ютубе. Дзяліцеся разам з намі ў сацыяльных сетках сваімі ідэямі, будзем на іх адгукацца, нешта будзем рабіць надалей. Да пабачэння, з Богом. З Богом, дзякуем. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.